Паважаныя браты і сёстры, працягваем сёння нашыя рэкалекцыйныя разважанні. Нагадаю толькі, што на працягу гэтых 2 дзён, учора і пазаўчора, мы затрымоўваліся адносна такога нашага навяртання, бо калі прыходзіць адвент ці вялікі пост, заўсёды мы чуем такія словы: навяртайцеся, верце ў Евангелле, навяртайцеся, змяняйцеся, перамяняйцеся. І ў першы дзень хвілінку затрымаліся адносна гэтага навяртання, што калі Езус Христус кажа навяртайцеся, то гэта значыць змяняйце свой спосаб мышлення, змяняйце свае думкі. Канешне, ён кажа, выракайцеся граху, гэта нешта іншае. Але калі кажа навяртайцеся, то кажа змяняйце тое, пра што вы думаеце. І таксама ў першы дзень мы закранулі першы Божы загад, які мы дасканала ведаем, як ён гучыць. Што не май іншых багоў апрача мяне, кажа Пан. Але ў арыгінале гэты Божы загад гучыць яшчэ больш ясна. Бог кажа: няхай паміж маім тварам і тваім, да Маісея звяртаючыся, а сёння да кожнага з нас нічога не будзе. Няхай паміж маім тварам і тваім нічога не будзе. Учора мы распачалі разважанні святога Паўла, якія ён напісаў да эфесцаў. Менавіта заклікаў святы Павел, каб эфесцы апрануліся ў такую зброю, у такую вопратку. Менавіта, кажа, падперажыце сцёгны вашыя праўдай. Учора мы разважалі, што такое праўда. Потым кажа, апраніцеся панцырам справядлівасці, што мы павінны адзець панцыр справядлівасці. Што такое справядлівасць? Абуйце, кажа, ногі вашыя у гатовасць абвяшчаць добрую навіну. І ўсё гэта для самых сябе. Мы шукаем праўды дзе? Мы часта кажам: нема праўды ў свеце. Альбо ты неправду кажаш, ён неправду кажа. А святы Павел змяняе гэтую рэчаіснасць, кажучы: ты сябе апранай у праўду. Тое, што мы там шукаем у мужа, жонкі, дзяцей ці бліжніх, гэта окей. Ці ў сябе мы маем праўду. А справядлівасць усюды шукаем. А Павел кажа: у сябе надзявай вопратку гэты панцыр справядлівасці свой. І ногі, калі мы кажам: ну як абвяшчаць гэтую добрую навіну? Павел кажа: окей, але добрую навіну перадусім будь гатовы сабе абвяшчаць. Евангелле сабе расказаць. А гэта ўжо змяняе якасць нашага хрысціянства. Гэта нас ужо не ставіць у такую пазіцыю, што мы лепшыя. Толькі змушае нас задумацца, а якія мы. І сёння на наступныя 3 рэчы, 3 вопраткі, пра які святы Павел кажа эфесцам, мы паразважаем. Гэта менавіта пра шчыт. Ведаем, што такое шчыт. Учора нам дзеці дапамаглі распавесці. Жаўнер са шчытом, рыцар. Шлем, што гэта азначае, і меч, які павінен быць, і што гэта азначае у словах святога Паўла. Менавіта пачнем ад шчыта. Шчыт веры. Павел кажа: возьміце шчыт веры. Каб можа больш ясна зразумець гэтыя словы святога Паўла, успомнім такую прыпавесць Езуса Хрыста. Езус Христус кажа так: калі б мы мелі веру, як зярно гарчыцы, то б мы сказалі гэтай смакоўніцы: вырвіся і перасадзіся ў мора. І гэта сталася б. Вельмі цікавая прыпавесць параўнання Езуса Хрыста. І мы зараз думаем, што, Божа, як гэта зрабіць,
Ну, вось каб такая вера была. І так неяк сядзім часамі, бывае, можа ў касцеле, можа дома, і так інтэнсіўна думаем, як тут узбудзіць такую веру, як тут веру такую узбудзіць, каб тут нешта сталася, перамянілася. І зараз увага, давайте паразважаем, пра што думаў Езус Христос. Возьміце гэты шчыт. Што такое смакоўніца? Гэта такі куст, ён у нас не расце. Але можам загугліць, вярнуўшыся дадому, і паглядзець, што гэта такое. Карэнні, сістэма карэнняў смакоўніцы плюс-мінус у радыусе 20 метраў. Вот наш касцёл, катедра, базіліка наша катэдральная, да? Яшчэ і далей за муры. Як вы думаеце, это магчыма вырваць? Немагчыма. Ну, вырвем гэтыя сукі. Але усяго гэтай сістэмы з карэньмі не вырвем. Ну, немагчыма гэтага зрабіць. Як бы мы не хацелі. І Езус Христос кажа, і вось калі ты так вырвеш, біолагі скажуць, што гэта немагчыма. Нават мы часамі разумеем. І кажа, скажам, перасадзіся ў мора, і яна перасадзіцца ў мора, гэтая смакоўніца. А тут ужо ўсе мы ведаем. Хто-небудзь з вас садзіў расліну ў ваду? У вадзе вырасце расліна? Мы на Палессі жывем і ведаем, што калі падтапліваецца лес, што з яго робіцца? Ён гіне. Немагчыма пасадзіць лесу у ваду. То пра што Езус Христос кажа? Прычом тут вера? Кажа, аднаго вырваць не можна, а другога пасадзіць не можна. І Езус Христос у іншым месцы, як быццам бы дапамагае нам разабрацца ў гэтых справах, кажа, прыйдзіце да мяне ўсе змучаныя і абцяжараныя, і я вас суцешу. Вера, паважаныя браты і сёстры, гэта не эмоцыі, гэта адносіны. Вера – гэта мае адносіны з Езусам Христом, з Богам, у Троіцы адзіным. Мы часта кажам, пашлі у канфесіянал да споведзі, кажа, ну неяк не адчулі гэтай палёгкі. Споведзь – гэта не эмоцыя. Прысутнасць, некаторыя кажуць, ну, часамі прыйдзеш на святую імшу, і так это, ось так, як у такой эўфарыі, радасны, такі вяртаешся, як быццам бы не нагамі па зямлі. Вера – гэта не эмоцыі, гэта адносіны. І калі Езус Христос кажа, што гэтага ты не вырвеш, і туды ты не пасадзіш, кожны з нас мае нешта ў сабе, што ўсё жыццё хоча гэтага пазбавіцца. Маем такое? Я маю. Думаю, кожны з нас мае. Кажа, усё жыццё змагаюся з гэтым, змагаюся, і не магу гэтага пазбавіцца. Гэта вось твая смакоўніца. Ты не можаш яе вырваць, бо яна мае вельмі шырокія карані у соцыуме, бо мы жывём у соцыуме. Мы не адзіныя ў гэтым свеце. Гэта могуць быць нейкія хваробы нашыя, гэта могуць быць нашы нейкія страхі, нейкія стрэсы, гэта могуць быць нашыя памылкі жыццёвыя. І мы іх хочам вырваць, а Езус Христос кажа, не вырвеш. Ён дае прыклад смакоўніцы. Не вырвеш, кажа. А штосьці ёсць у нашым жыцці, чаго ў нас няма. І мы хацелі б што? Мець. Можа, супакой, можа, некія адносіны, можа, некія багацці матэрыяльныя, можа, нейкія месцы жыхарства, можа, здароўе, некаторыя кажуць, шчасце некае. І ўсё жыццё хочам мець і не можам пасадзіць. Чаму? Бо яно не прыжывецца ў вадзе. І ніколі не пасадзім гэта ў сваё жыццё. І Езус Христос скажа, калі у тваім жыцці ёсць і гэта, прыйдзі да мяне абцяжараны і змучаны. Змучаны тым, што не можаш нічога зрабіць. А я цябе суцешу. У гэтым заключаецца вера. Кажа, прыйдзі да мяне і вось хоць настолькі прыйдзі да мяне, як зярно гэтай гарчыцы, як насенне гэтай гарчыцы. А я цябе супакою. Езус Христос у гэтым значэнні гаворыць пра нашу веру, маю і тваю. Пра адносіны. І што ён кажа? Што калі прыйдзеш да мяне,
то окажется, что мое ярмо, и возьмешь, вось придешь до меня, возьми мое ярмо, и потом окажется, что мое ярмо приемное, и тяжар мой легкий. Бог каже, что такое ярмо ввогуле? Ведаем, что такое ярмо? Ну, конечно, ведаем. Дзеравянны хамут. У слоўніку можам знайсці. Дзеравянны хамут. І калі мы гэты хамут возьмем ад Езуса Хрыста, то окажется, что тое, што мы не можам пасадзіць у сваё жыццё, альбо тое, чаго мы не можам выкінуць, окажется для нас што? Прыемнае, і цяжар гэты будзе лёгкі. У гэтым заключаецца вера. Езус Христос пра гэта гаворыць і кажа, возьми гэты шчыт. Павел да эфесцаў кажа, возьми гэты шчыт веры. Не пробуй нешта. Мы калі гаворым пра нейкія навяртання, як мы можам сябе змяніць? Езус Христос паказвае нам неаднойчы, кажа, гэта Слова Божае, Слова не можа памыляцца. Мы прыемныя, як стварэнні Божае. Толькі памяняць свой спосаб мышлення, свае думкі, і наше жыццё пачне якасна змяняцца. Вось гэта шчыт, але гэта яшчэ не ўсё. Гэта толькі шчыт. І Езус Христос паказвае нам, што мы можам зрабіць, як адмяніць наш, як часамі мы кажам, наш лёс. Другое, кажа, акрамя шчыта, трэба яшчэ адзець шлем. І шлем збаўлення. Шчыт і шлем збаўлення возьми, адзень на галаву. Гэта значыць, што аберагай сваю галаву. Я таким прыкладам паслужуся. Это ў інтэрнэце можам знайсці, калі мы загуглім у пошуку гэтым, у сістэме гэтых пошукаў. Ёсць такі абразік. Хрысціянскі абразік, ён мне вельмі не падабаецца. Ну, вельмі ён мне не падабаецца. Там ёсць стол, і за гэтым столом сядзіць Езус Христос з аднаго боку, з другога боку сядзіць д'ябал. І яны, ўзяўшы так рукі, пробуюць хто каго. Што это за абразік? Езус Христос даўно ўжо пераканаў злога духа, сатану і грэх і смерць. Ён не борецца, ён ужо паканаў, пераканаў, пераадолеў. А мы часамі вось так, як хрысціяне. Цікава, хто каго? То Езус Христос пераможа ці не? І Езус Христос ужо перамог. Ужо перамог. Гэта не значыць, што няма граху, гэта не значыць, што няма злога духа, гэта не значыць, што няма спакусаў, гэта не значыць, што можна расслабіцца. Не. Але ў цябе ёсць шчыт, і ў цябе павінен быць шлем. Езус Христос пераканаў. Памятаеце, аднойчы у сінагозе Езус Христос увайшоў у сінагогу, каб памаліцца, і быў чалавек апантаны злым духам. І гэты злы дух пачаў праз гэтага чалавека крычаць: «Я ведаю, хто ты. Ты Христос, ты прыйшоў нас знішчыць». Памятаеце, што сказаў Езус Христос гэтаму злому духу? Замаўчы і выйдзі. Грэцкая мова у арыгінале, гэта адыёма такая, там гучыць інакш. Даслоўна, там Езус Христос сказаў такія словы: «Адзень наморднік і выйдзі». Яшчэ перад смерцю з мёртвых паўстаннем сваім. Злому духу сказаў: «Адзень наморднік і выйдзі». І ён выйшаў. Як кажа Евангелие, замаўчаў і выйшаў. Нема сёння вось гэтага такой тэрміналогіі, як нават Лепс спявае. На тваей тэрыторыі белыя ангелы з чорнымі боруцца. Христос пераканаў ужо гэта. Толькі мы без шлема ходзім. Не адзяём гэты шлем збаўлення. Мы сёння, калі хваробы, то часта, можа не заўсёды, але часта куды ляцім, першыя думкі часамі раяць нам: а з'езджай да бабкі. А з'езджай там замоў, крупы, ваду, што яшчэ там. Прыходзім мы да Езуса Хрыста ў першую чаргу,
Адразу прыходзім да Езуса Хрыста? Збліжаецца канец 2024 года, ўжо прыходзяць новыя часопісы. Апошнюю старонку адкрываем, чаго мы шукаем? Прогноз на 2025 год. Что в бизнесе, что в семье, как на работе, наши отношения в семье, сложится ли судьба, выйду замуж ли? Брат и сестра, адзень ты ўжо гэты шлем збаўлення. Перастань верыць у тое, што не прыносіць збаўлення. Тое, што тебе нішчыць, вось праз гэта ўваходзіць злы дух. Праз гэта ўваходзіць злы дух. Ідём далей. Меч. Меч Слова Божага. Павел кажа, шчыт возьми, шлем адзень і меч. Гэта значыць, што возьми веру, аберагай сваю галаву, думкі свае, мыслі збаўленнем Божым і возьми меч. Слова Божага. Пытанне не рытарычнае, канкрэтнае. Прашу вас, падыміце руку, хто прачытаў хоць раз Святое Пісанне. Раз, два, тры. Можа, яшчэ чатыры, можа, не бачу. А teraz падыміце руку, хто чытае Святое Пісанне. О, лепей. Лепей. Шчыра дзякую. Глядзіце, мы ўзялі шчыт, ну вы ўзялі. Ходзім да сакраментаў, прыступаем да споведзі, ходзім. На галаву нават адзелі шлем, а мяча не ўзялі. Уявіце сабе жаўнера, які на лініі фронту стоит со щитом и со шлемом, без мяча. Знаете, что он думает? Может, пронесет. Альбо, коли видеть, что наближается до жаўнер с мячом, то он узбуджае досконалы акт жалю, бо бачыць, што ў гэтай асобе збліжаецца да яго смерці. Меч – гэта Божае Слово. І цікава, што гэты меч двухбаковы, гэта не шабля, якая сячэ только в один бок. Двухбаковы, кажа Слово Божие, у Бібліі мы читаем, што Слово Божие гэта як меч двухбаковы, ён сячэ ў один бок і ў другі. Мы гэта павінны мець. Як мы разважалі у другі дзень нашых рэкалекцый і ў першую хвілінку затрымаліся, што адкуль мы ведаем волю Божую? Адкуль мы яе ведаем? Ну, з Бібліі. А з Бібліі? Як мы яе не читаем? Як мы не дазваляем, каб гэта Слово Божие прагучала ў нашым сэрцы, у розуме нашым. Слово Божие, хіба што, памятаю яшчэ з лекцый у семінарыі, яно вельмі падобнае да такой мудрай, маладой дзяўчыны. Растропнай, мудрай, маладой дзяўчыны. Калі да яе заляцаецца малады чалавек, то яна першае, што яму кажа, рукі дзяржы пры сабе. Яна павінна распазнаць, чаго ён хоча ад яе. Інтымных зносін, хоча жаніцца на ёй, бо яна з багатай сям'і, ці проста, што яна вельмі прыгожая дзяўчына. Яна не ведае, чаго ты хочаш ад яе. Яна кажа, я хочу тебе пазнаць, хто ты і чаго ты хочаш ад мяне. Як у нас у народзе кажуць, каб чалавека другого пазнаць, сколькі трэба з'есць солі? Пуд. А колькі пуд мае кілаграм? 16. А ведаеце, медыцына кажа, колькі чалавек з'ядае солі ў год? 8 кілаграм. То есть, каб пазнаць чалавека, гэта нашыя дзяды-прадзеды мудрасць гэтую выкарыстоўвалі, то трэба колькі гадоў? 2. І вось гэтая маладая дзяўчына не падпускае, канешне, прынимае кветкі, прэзенты, ходзіць на свідання, на прагулкі, у кіно, у тэатр, размаўляюць, у касцёл прыходзяць разам, але не падпускае да сябе блізка. Бо яна хоча пазнаць твой намер, чаго ты хочаш ад яе. І ў адзін момант, калі яна пачынае разумець, што ты яе любіш і хочаш для яе шчасця, яна табе кажа, калі ласка,
Давай заключым дамову перад алтаром на ўсё наше жыццё, быць разам і быць адзін для аднога. І пачынаецца сумеснае жыццё. Яна пачынае даваць усё, што мае, свае эмоцыі, свае словы, сваю прыгажосць, адорвае гэтага чалавека. Са Словам Божым аднолькава. Калі ты пачынаеш чытаць гэтае Божае Слово як художественную літаратуру, адкрываеш Біблію, художественную літаратуру, мастацкую літаратуру, то яна і застанецца бестселлерам у мировой літаратуры, гэтая кніга. Я памятаю, мой прафесар ад Бібліі заўсёды казаў так: калі я толькі з вас убачу, што вы чытаеце так Біблію, адрубаю вам рукі па самыя локці. Бо некаторыя як Біблію чытаюць? Адкрываюць Біблію так, кажа, тут, дзе адкрыю, на правай старонцы зверху другі абзац. Што мне Бог скажа? Хоп! І чытаю, як пророцтвы. І мой прафесар кажа: если я учую ці увижу, што хтосьці з вас так чытае Біблію, адрубаю рукі па самыя локці. Найдурнейшага чытання Бібліі, кажа, я ніколі не сустракаў. Ведаеце, як біблісты кажуць, не ты Біблію чытаеш, Біблія цябе чытае. Біблія цябе чытае, не ты Біблію. Слово Божие да цябе звяртаецца. Не ты чытаеш гэтае Слово Божие, только гэта Слово Божие да цябе прыходзіць. І так як у гэтым прыкладзе маладая дзяўчына з юнаком, таксама мы з Бібліяй павінны... Я памятаю аднаго чалавека, які да мяне прыйшоў, кажа: ксёндз, я толькі праз 5 гадоў пачаў чуць, што да мяне гаворыць Біблія. Праз 5 гадоў. Калі мы прыйшлі раз, пачалі чытаць і адлажылі, а я нічога не разумею. Біблія гаворыць: да свідання. А калі мы прыходзім і чытаем, разважаем, вучымся, то прыходзіць той момант, калі гэта Біблія пачынае да цябе прамаўляць. Яна заключае з табой запавет. І гэтае Слово Божае пачынае гучаць у тваім сэрцы, у тваім розуме. Гэта той меч. І цікавая рэч, што калі ў разважаннях, нават на тых гадзінах біблійных, дзе ў нашых парафіях, дзе мы сустракаем, часамі людзі кажуць: ксёндз, але гэтае Слово Божа баліць мне, я не згаджаюся з гэтым Божым Словам. Павел да чаго параўнаў Біблію, Слово Божае? Да мяча. Калі меч сячэ, гэта баліць. Біблія, Слово Божае, яна адсякае дабро ад зла ў тваім жыцці. Яна адсякае правільныя думкі ад неправільных. І твоё жыццё становіцца ясным. Не ў такім значэнні ясным, што ты пазбаўляешся спакусаў, пазбаўляешся зла, пазбаўляешся некага негатыву. Не. Толькі ты ясна бачыш, дзе зло, дзе дабро, дзе Бог, а дзе д'ябал, дзе прыгожы праект, а дзе бесталковы праект. Так працуе Божае Слово. І, паважаныя браты і сёстры, на заканчэнне хацеў бы вось успомніць усё тое, пра што святы Павел падчас гэтых нашых рэкалекцый у чым нам дапамог. Менавіта перадусім нашыя сцёгны мы павінны падперазаць праўдай. Гэта ўсё для нас, не для бліжняга. Не для мужа, не для жонкі, не для дзяцей, не для бацькоў. Для сябе. Ты павінен свае сцёгны падперазаць праўдай. Потым апрануцца у панцыр справядлівасці. Справядлівасць – гэта не значыць, што ты выканаў права, а зрабіў тое, што хоча Бог. Думаеш так, як думае Бог. Робіш тое, да чаго заклікае цябе Бог. Вось гэта справядлівасць у Бібліі, калі мы чуем, бо мы ведаем, што святы Юзаф быў мужам справядлівым. Ён рабіў тое, што хацеў Бог. Ногі твае павінны заўсёды быць гатовыя абвяшчаць добрую навіну. Евангелле сабе. Не мужу, не брату, не свату, сабе. Вот сёння прыйшлі мы на святую імшу,
І мы сёння ногі нашыя павінны быць гатовыя сабе абвяшчаць добрую навіну. І сённяшнія нашыя рэкалекцыйныя разважанні менавіта вазьмі ў рукі шчыт веры, гэта раз. Другое, надзень на галаву шлем збаўлення, што Езус Хрыстос ужо нас збавіў, і гэты шчыт нас павінен аберагаць. І ў рукі вазьмі меч, які з'яўляецца Божым Словам. Няхай вось гэтая парада святога апостала дапаможа нам разабрацца ў нашым штодзённым жыцці. Каб мы не вырывалі, не ламалі сябе, але змяніўшы спосаб нашага разумення рэчаіснасці, мы сапраўды пастараліся, каб паміж намі менавіта абліччам Божым, тварам Божым і маім тварам нічога не было. Мы часта перад твар Божы і наш ставім каго? Дзяцей, праблемы, просьбы, прэтэнзіі, другіх людзей. А Бог вельмі рэўнасна да гэтага адносіцца, кажа: няхай паміж маім тварам і тваім нікога і нічога не будзе. І як сказаў святы Аўгусцін, калі Бога паставіш на першае месца, усё іншае будзе дасканала знаходзіцца на сваім месцы. Амен.